Калі Настачка была маленькай, ёй, вядома, давалі гуляць з лялькамі, але і бавіцца ў хлапечыя гульні таксама ніхто не забараняў, бо была сярэдзіна 16 стагоддзя, і на Беларусі памяталі, што дзяўчынкі здольныя на многае. На гастролі прыходзілі гусляры, якія спявалі пра мудрых і адважных багатырак. Ну, і дзяўчынкі намагаліся не адставаць. Што ўжо казаць пра Настачку, якая была не проста дзяўчынкай, а дачкой князя. Лічы, такая беларуская прынцэса. Таму, калі яна вырасла, то, канешне, сустрэла свайго прынца, выйшла за яго замуж, і жылі яны ў сваім замку шчасліва, але толькі памерлі не ў адзін дзень. І засталася Анастасія адна кіраваць сваім княствам, а часы былі неспакойныя. З усходу з набегамі прыходзілі татары. У іх былі зусім іншыя правілы жыцця. Напрыклад, там дзяўчынкі хавалі свае твары і самі намагаліся схавацца ад чужых. Калі там даведаліся, што Слуцкам цяпер кіруе жанчына, вельмі ўзрадаваліся, бо памеркавалі, што Анастасія ўжо дакладна спалохаецца і ад усіх схаваецца. Але не на тую патрапілі. Анастасія надела на сябе кальчугу, узяла ў рукі зброю і сама павела воінаў на сцены бараніць Слуцк. Калі жанчына не спалохалася, ну як маглі адступіць мужчыны, праўда? Усе яны пайшлі наперад. Так случайне здолелі абараніць свой горад. Пасля гэтага саму Анастасію Слуцкую пачалі называць беларускай Жаннай д'Арк. І ўжо з тых часоў усе ведаюць, што беларускія дзяўчынкі вельмі смелыя і здольныя на многае.